Кніга Ешуа, раздзел 6. І Господ сказаў да Ешуа: «Вось, я аддаю ў рукі твае Єрихон, і цара яго, і ўсіх моцных ваяроў. Усе вы узброеныя ваяры, абыходзьце вакол горада раз у дзень. Так рабіце 6 дзён. 7 святароў хай нясуць перад каўчэгам запавету 7 труб з барановых рагоў. А 7-го дня абыдзіце вакол горада 7 разоў, і святары хай трубяць у трубы. І калі труба загучыць больш працягла і зашуміць у вашых вушах, хай увесь народ закрычыць найвялікшым крыкам. І муры горада разваляцца дашчэнту, і народ увойдзе кожны проста перад сабою». Такім чынам Ешуа, сын Нуна, паклікаў святароў і сказаў ім: «Нясіце каўчэг запавету, і 7 другіх святароў няхай нясуць 7 труб і ідуць перад каўчэгам Господа». Таксама загадаў народу: «Ідзіце і абыходзьце горад, і ўзброеныя ваяры хай ідуць перад каўчэгам Господа». І як толькі Ешуа скончыў гаварыць, 7 святароў затрубілі ў 7 труб з рагоў барановых і пайшлі, а каўчэг запавету Господа пайшоў за імі. Усё ўзброенае войска ішло перад святарамі, што трубілі, а рэшта войска ішла за каўчэгам. І трубы штораз мацней трубілі. А Ешуа загадаў людзям, кажучы: «Не гаманіце, каб не чуўся ваш гоман і каб нават слова не выходзіла з вуснаў вашых, пакуль не настане дзень, у які скажу вам: крычыце, і будзеце крычаць». Такім чынам, каўчэг Господа за дзень абышоў горад. І ўсе вярнуліся ў лагер, і там пераначавалі. Устаў Ешуа з ночы, і святары ўзялі каўчэг запавету Господа, і 7 з іх узялі 7 труб з рагоў барановых і пайшлі перад каўчэгам Господа, ідучы і трубячы, і ўзброены народ ішоў перад імі. А рэшта войска ішла за каўчэгам і трубіла ў трубы. І ў другі дзень абышлі горад 1 раз і вярнуліся ў лагер. Так рабілі 6 дзён. А ў 7-ы дзень, на світанні ўстаўшы, абышлі горад такім самым чынам 7 разоў. Толькі ў той дзень абышлі горад 7 разоў. І калі святары за 7-м разам затрубілі ў трубы, Ешуа крыкнуў народу: «Крычыце, бо Господ аддаў вам гэты горад. І хай будзе горад пад праклёнам, ён і ўсё, што ў ім, для Господа. Адна толькі Рахаб, распусніца, хай жыве разам з усімі, якія будуць з ёй у доме. Бо яна схавала выведчыкаў, якіх мы паслалі. Вы ж сцеражыцеся, каб нічога абкладзенага праклёнам не браць, і каб не двурушнічаць, калі возьмеце што-небудзь, і каб не быў праклятым увесь лагер Ізраэля, каб не прынесці яму няшчасце. Усё, што залатое або срэбранае, і посуд з медзі і жалеза, гэта святыня для Господа, памешчаная ў скарбоўнях яго». Такім чынам увесь народ падняў крык і затрубіў у трубы, як толькі ў вушах народа зашумеў голас і гук труб. І муры разваліліся на месцы. І народ увайшоў у горад, кожны праз тое месца, што было насупраць яго, і занялі горад. І забілі яны ўсіх, хто ў ім быў, ад мужчыны аж да жанчыны, ад дзіцяці аж да старога, таксама валоў і авечак, і аслоў забілі мечам. 2 жа мужчынам, якія былі пасланы выведчыкамі, Ешуа сказаў: «Ідзіце ў дом той жанчыны распусніцы і прывядзіце яе і ўсё, што яе, як ёй пад прысягай паабяцалі». І юнакі пайшлі і прывялі Рахаб і бацькоў яе, таксама братоў і ўсе рэчы і род яе, і пакінулі за лагерам Ізраэля. Горад жа і ўсё, што ў ім было, спалілі, апрача срэбра і золата, і меднага посуду, і жалеза, якія аддалі ў скарбоўню дома Господава. А Рахаб распусніцу і сям'ю бацькі яе пакінуў Ешуа жыць, і ўсё, што яна мела, не кранулі. І абжылася яна ў Ізраэлі па сённяшні дзень, таму што схавала выведчыкаў, якіх паслаў Ешуа для выведвання Єрихона. У той час Ешуа пакляўся і сказаў: «Хай будзе пракляты перад абліччам Господа чалавек, які ўзяўся б адбудаваць горад Єрихон. Хай закладвае ён падмуркі яго на сваім першародным, і хай на наймалодшым з дзяцей паставіць брамы яго». Такім чынам, Господ быў з Ешуа, і імя яго разышлося па ўсёй зямлі.